Вітаю ўсіх і кожнага. Хачу яшчэ раз падзякаваць за ўсю вашу падтрымку і пачынаем. Калі вы думаеце пра людзей, якіх вы любіце, хто першы прыходзіць у галаву? Хтосьці з сям'і, лепшы сябар, сяброўка ці хтосьці іншы важны для вас? Але што наконт вас? Любіць сябе важна. Важна мець шчаслівае і здаровае жыццё. На жаль, паняцце любові да сябе часта ігнаруюць і не разумеюць. У свеце, які ўсё больш патрабуе, стамляе і ускладняецца штодня, любоў да сябе можа быць чымсьці цяжкім. Давайце паразмаўляем пра 8 рэчаў, якія вам трэба ведаць пра любоў да сябе. Першае. Любоў да сябе не лінейны працэс. У любові да сябе заўсёды будуць узлёты і падзенні. На гэтым шляху у вас, верагодна, будуць дні, калі вы будзеце адчуваць сябе цудоўна, поўнымі энергіі, пазітыву, але і будуць супрацьлеглыя дні. І гэта цалкам нармальна. Нават калі вы свядома практыкуеце любоў да сябе, то можаце часам адчуваць сябе хмурным, стомленым, напужаным, сумным, адзінокім або разбітым. У такія дні памятайце, што вы чалавек, які развіваецца, сталее і якому можна адчуваць увесь спектр эмоцый у абсалютна любы дзень. Жыццё няпростае і няма абсалютна нічога дрэннага ў тым, каб прымаць свае дрэнныя рысы разам з добрымі. Любіць сябе значыць адчуваць і выражаць гэтыя эмоцыі без крытыкі да сябе. Любоў да сябе – гэта комплексны працэс, поўны скокаў наперад і крокаў назад. Кожны дзень, калі вы вырашаеце ісці наперад і любіць сябе, вы робіце велізарны прагрэс, нават калі вы гэтага не заўважаеце. Другое. Грамадства прымушае нас верыць, што любоў да сябе – гэта эгаізм. Колькі разоў вы адмаўляліся ад чагосьці і адразу ж адчувалі віну? Як часта вы казалі камусьці «не» і адчувалі, што гэта эгацэнтрычна? Такое адчуванне нармальна і зразумелае, бо грамадства прывязала нам веру ў тое, што рабіць прыярытэт на ўласных патрэбах эгаістычна. Але гэта не так. Нягледзячы на ўсё, што вам сказала грамадства, клопат пра свае патрэбы – гэта адна з самых важных рэчаў, якія вы мусіце рабіць. Гэта ваш абавязак абараняць і падтрымліваць уласнае здароўе і шчасце. І гэта не эгаістычна. Трэцяе. Любоў да сябе – не хуткі працэс. Падумайце пра людзей, якіх больш за ўсё любіце. Спатрэбіўся ж нейкі час, каб моцна і цалкам іх палюбіць, так? Калі вы пачынаеце вучыцца таму, як любіць сябе, можа спатрэбіцца нейкі час, каб адчуць гэта. І зразумейце, што як і любоў да іншых людзей, любоў да сябе – гэта працэс, які займае час. На наступны дзень нічога не зменіцца, і гэта нармальна. Зацыкліваецеся на сваіх недахопах? Хачу нагадаць, што вашыя недахопы робяць вас унікальнымі. Яны частка таго, што робіць вас цудоўным. Чацвёртае. Любоў да сябе важная, бо адчыняе для вас яшчэ больш дзвярэй, каб аддаваць і атрымліваць любоў. Калісьці чулі гэтую фразу ці нейкі з яе варыянтаў «перш за ўсё любі сябе». Усё слушна. Тое, як вы любіце сябе, паказвае іншым, як трэба любіць вас. Па словах шлюбнага і сямейнага тэрапеўта Джона Кіма з Psychology Today, фармаванне здаровых стасункаў з сабой, поўных клопату, разумення, спачування і са здаровымі межамі дапаможа вам атрымаць такія стасункі і з сабой, і з іншымі. Пятае. Пошук крыніц лячэння можа быць цяжкім. Вы зараз у працэсе эмацыйнага лячэння? Калі так, то вам трэба ганарыцца, што робіце крокі, каб вылечыцца, бо гэта нялёгка. Як і любоў да сябе, лячэнне не толькі займае час, яно яшчэ і вельмі складанае. Цяжка шукаць лекі для гадамі схаванай траўмы. Калі адчуваеце цяжар падчас гэтага, то памятайце, што вы не адны. Капанне ў сабе і лячэнне старых ран або тых, якія паўтараюцца, можа быць цяжкім працэсам. Любіць сябе і клапаціцца пра сябе значыць разумець, дзе трэба зрабіць крок назад у лячэнні. Хоць можа быць спакуса працягваць ісці наперад, памятайце, што любіць сябе значыць разумець уласныя абмежаванасці. І гэта важна ў лячэнні, каб не адшукаць успаміны пра моманты жыцця, якія змогуць зрабіць яшчэ горш. Шостае. Любіць сябе значыць дазваляць пачуваць самому сабе. Заўважалі негатыўнае адценне вакол самаспачування, якое, магчыма, маскіруецца пад адгаворкі і шкадаванне сябе. Праўда ў тым, што адна з найвялікшых крыніц сілы – гэта магчымасць быць добрым і спачуваць уласнаму жыццёваму вопыту. Мы маем такую шкодную якасць, як аўтаматычна вінаваціць сябе, калі штосьці не так.
Калі не атрымаў працу або не трапіў ва універсітэт, вы схільныя верыць, што вы недастаткова добрыя для іх. Калі на вас злуецца сябра, то вы схільныя ў першую чаргу вінаваціць сябе замест таго, каб аб'ектыўна глядзець на сітуацыю. Гэта можа прывесці да паніжанай самаацэнкі і нават нянавісці да сябе, калі не сачыць за гэтым. Спачуванне сабе – гэта штосьці, што жыве ўнутры вас. Не падаўляйце яго дзеля іншых. Чым больш вы будзеце ўсведамляць дабрыню, якую вы хочаце сабе даць, тым больш будуць расці вашая самаацэнка і упэўненасць. 7. Любоў да сябе азначае ісці на покліч сэрца, нават калі гэтага не хочуць іншыя. Вы калі-небудзь адчувалі абавязак зрабіць штосьці, бо вас прымушалі зрабіць гэта іншае. Пачаць канкрэтнае хобі або пайсці па канкрэтным кар'ерным шляху, якога вы не хацелі. Згода можа вырашыць рознагалоссі і праблемы на кароткі тэрмін, але вы можаце быць незадаволеным пазней. Любіць сябе значыць даваць сабе права ісці за сваімі марамі і сэрцам, незалежна ад таго, што скажуць іншыя. Тыя, хто навязвае вам свае мары, маюць уласныя шансы ажыццявіць іх. Вашыя уласныя страсці моцныя і прыгожыя. Яны унікальныя для вас. Чапляйцеся за тое, што прымушае вашае сэрца спяваць. Вы заслугоўваеце быць шчаслівым і задаволеным, незалежна ад таго, што кажуць іншыя. 8. Любіць сябе не заўсёды весела. Часам любоў да сябе цяжкая. Яна робіць найлепшае для вас, нават калі вас гэта не радуе ў дадзены момант. Яна можа класці рана спаць, калі вы ведаеце, што заўтра важны дзень. Выбірае застацца, каб вы маглі скончыць заданне або сказаць «не» каханаму чалавеку, каб вы маглі адпачыць. Вы паставілі і паважаеце свае ўласныя межы, і гэта добра. Часам, каб любіць сябе, трэба выбіраць тое, што лепшае для вас і чымсьці ахвяраваць. Сама здольнасць рабіць гэта пацвярджае, што вы моцна клапоціцеся пра ўласныя інтарэсы. А што вы думаеце пра любоў да сябе і як вы яе практыкуеце? Напішыце пра гэта ў каментарыях. Сардэчна дзякую Костусю за дапамогу з перакладам гэтага відэа. Вядома, не забудзьцеся падпісацца на канал і не забудзьце падзяліцца відэа сярод сваіх знаёмых. Да наступных сустрэч!